Некалькі пошуковых груп працуюць адначасова ў вёсках Быхаўскага і Чаўскага раёнаў. Вынік работы двух дзён – знойдзены астанкі 22 воінаў і два медальёны. Адзін прачыталі – Шутаў Іван Кірылавіч Запарожскай вобласці Куйбышаўскага раёна. Па архівах ён згінуў без вестак. Доўгія годы пасля вайны яго разыскывала маць Марія Фёдаровна Шутава. Старажыл вёскі Лісічнік Лізавета Іларыонавна узгадвае, у 1941-м тут хавалі загінувшых салдат. Два, кажа, ляжаць у яе на агародзе. Праўда, паказаць месца доўга не згаджалася. Не хацяць аддаваць, потому што считаюць іх сваімі ўже как членамі сім'і. Вот такое вот у нас часто встречается среди во время поисковой работы. Один ляжыць туды водаль. Закапалі мой дед і пімах закапалі. Туды трошку на нашым агародзе, да, дальше. Адзін пад прясном тут ад вуліцы. Так а почему вы іх аддаваць не хаціце, салдат, чтобы братскую магілу іх пахаранілі? Зачем вам тут магілка на агародзе? Ды, пажалуйста, берыся, што я пры чым. Вот это вам надо глядзець. Недаўна дачка Лізаветы Іларыонаўны знайшла на агародзе медальён, а вось астанкаў тут няма. Пошукі працягнуцца. У гэтым раёне вяло баі першае фарміраванне 137-й горкаўскай стралковай дывізіі. Небольшие подразделения, там около 1,5-2 тысяч, которые из 15 тысяч ее состава, которые смогли вырваться из окружения, они вот остальные, эти тысячи, остались здесь. Дякуючы вахте памяти, перезахованы у братские могилы останки больше за 900 солдат, установлены имену 70 червоноармейцев, а по архивах больше 16 тысяч. Алена Мельшанкова, Татьяна Сергейчик, Александр Артемьев, новины региона. А второй туда дальше, поэтому.